Маёнтак Падарожск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну что, поехали? А по дороге слухаем свое. Шановному панству дзень добры. Вось наша колішняя сталіца Вільня, ну вы ж ведаеце, пачыналася з гары Гедыміна. А наша сённяшняя сталіца Мінск, яна пачыналася з Гарадзішча. А знаходзіцца вось гэтая вёска Гарадзішча у Мінскім раёне Мінскай вобласці было Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. У Мінскім раёне, шановнае панства, ёсць два паселішчы з назвою Гарадзішча. Адно Гарадзішча знаходзіцца ў 8 кіламетрах ад сталіцы на паўночным усходзе, гэта каля Калодзіж, а вось гэтае Гарадзішча знаходзіцца таксама ў 8 кіламетрах ад Мінска, але ўжо на паўднёвым захадзе, каля Шчолмысліцы. І вось нашы навукоўцы сцвярджаюць, што менавіта адсюль, дзе раскінулася вось гэтая вёска Гарадзішча, і пайшоў наш старажытны Менск. Мясціна тут настолькі старажытная, шановнае панства, што я нават баюся сказаць, хто тут першы пасяліўся. Птушкі ці людзі? Думаю, што людзі. Таму што арнітолагаў вось гэтая вёска Гарадзішча, ну, можна сказаць, амаль не прыцягвае. Ну, не вельмі. А вось археолагаў прыцягвае і вельмі. Яны тут вядуць раскопкі па сённяшні дзень, вось, сюды прыязджаюць. І першыя знаходкі іхнія тут датуюцца аж 2-м тысячагоддзям да нашай эры. А гэта, шановнае панства, кажа пра тое, што людзі тут, вось на гэтым месцы, жывуць ужо каля 4000 гадоў. А ў 9-10 стагоддзі ўжо нашай эры людзі тут збудавалі вялізны горад з замкам. Вось на гэтых валах, вышыня якіх 10 метраў, стаяў замак драўляны. І ў гэтым замку тут у Гарадзішчы была калісьці рэзідэнцыя наша вялікага князя Усяслава Чарадзея. Ну а вакол замка вось гэта ўсё быў рамесленніцкі пасад, дзе жылі рамесленнікі, гандляры. Ну і вось тэрыторыя гэтага пасада займала недзе 30 гектараў. І навукоўцы кажуць, што тут знаходзіцца, ну ці не самае вялікае старадаўняе селішча ў Беларусі.
Вось тут, шановне панства, на гэтым гарадзішчы замку калісьці быў цэнтр усяго наваколля, тут быў цэнтр воласці. І неабыякавыя людзі да сваёй мінуўшчыны на гэтым старажытным гарадзішчы паставілі памятны валун, што менавіта тут, у 10 стагоддзі, пачынаўся наш горад Менск. Вакол замчышча, вось дзе сёння гэтыя ўсе палі, гэта ўсё калісьці быў горад, гэта ўсё стаялі хаты. І тут вось навукоўцы кажуць, былі курганныя могільнікі, якія разаралі ўжо за саветамі, трактарамі. І тут на гэтых палях і па сённяшні дзень знаходзяць і наканечнікі стрэл, і дзідаў, і розныя ўпрыгожванні. Ну, у 10 стагоддзі, карацей, тут жыццё кіпела і віравала. А тады ж вось у 10 стагоддзі праз Беларусь праходзіў знакаміты шлях вось з Балтыйскага у Чорнае мора, так званы шлях з варагаў у грэкі. І замежныя купцы, гандляры, вось ідучы гэтым шляхам, заходзілі сюды, у старажытны Менск, і прадавалі свой замежны тавар і набывалі тут наш айчынны. А раней жа, шановне панства, шляхі былі не сухапутныя, а рачныя. І менавіта па рэках ішоў шлях з варагаў у грэкі. І сюды, да горада Менска, падыходзілі вось па гэтай рэчцы, якая тады была, конечно, шырокая, глыбокая, а завецца гэтая рэчка Менка. На беразе Менкі з'явіўся горад, і ад гэтай ракі Менка ён і атрымаў сваю назову Менск. І менавіта Менск, а не Мінск, павінна звацца наша сталіца, бо пад назоваю Менск яна упершыню згадваецца ў летапісах і апісана ў іх. Рака Менка на сёння і не глыбокая, і не шырокая, але ўявіце сабе, што ў 10 стагоддзі па ёй хадзілі чаўны, дракары. Менка ўпадае ў Пціч, а там свае воды нясе ў Чорнае мора. Даўжыня Менкі ўсяго-такі 5 кіламетраў, але ў яе ёсць свой прыток. Ручай з гучнаю назоваю Дунай. Шосьці ў гэтым ёсць такое. І вось тут, якраз на гэтым месцы, Дунай упадае ў Менку. І тут менавіта і паўстаў старажытны горад Менск. На зліцці гэтых рэк. Ля рэчкі Менка стаіць памятны валун, каля ручая Дунай стаіць памятны валун, іншыя тут яшчэ ёсць валуны. Ну і ўсе яны пастаўлены, вось дзякуючы мясцоваму жыхару Глебу Лабадзенку. Вось гэты музей-сядзіба ў вёсцы гарадзішча тут з'явіўся дзякуючы менавіта пану Лабадзенку. І Акадэмія навук у гэты музей сюды перадала знаходкі, якія былі выяўлены нашымі археолагамі па берагах рэчкі Менка. А таксама тут ёсць рэчы, што мясцовыя жыхары пазнаходзілі на сваіх агародах. Карацей, шмат чаго тут ёсць цікавага, ну але пра гэта ўсё лепш нам раскажа стваральнік гэтага музея.
знаходзімся зараз якраз за 100 метраў ад вось гэтага замка, і гэты макет паказвае нам, які быў гэты замак Усяслава Чарадзея 1000 гадоў таму. У музеі паказаны каля 500 экспанатаў таго часу, знойдзеных археолагамі Акадэміі навук на замку і вакол яго. І мы можам убачыць тут культуру і побыт, як жылі гэтыя людзі. Самыя частыя знаходкі ў гарадзішчы гэта вось гэтыя кавалкі 1000гадовых гаршкоў. Людзі знаходзяць іх проста на сваіх агародах. Таксама можна ўявіць, якая рыба вадзілася ў Менцы 1000 гадоў таму. Напэўна, тыдзень можна было есці такую рыбіну, злоўленую такім крючком. Тагачасныя людзі вельмі любілі упрыгожанні. Яны насілі вось такія спражкі, фібулы, розныя пярсцёнкі, розныя бранзалеты ў выглядзе змеяў. Ну і, канешне, адзін з самых цікавых экспанатаў музея – гэта гук. Вось гэтыя бразготкі жанчыны заплеталі ў валасы. Па-першае, гэта прыгожа, па-другое, адганяла злых духаў, а па-трэцяе, муж заўсёды чуў, калі жонка ішла дадому. Неверагодна, але 2/3 ўсіх сярэднявечных шахмат на ўсёй тэрыторыі ўсходняй Еўропы знайшлі ў Беларусі. Але нам, жыхарам гарадзішча, асабліва прыемна, што самую старую ва ўсходняй Еўропе шахматную фігуру знайшлі менавіта тут, на Менскім замчышчы. Гэта конь першай паловы 11 стагоддзя, зроблены з рога лася. Толькі ўявіце сабе той час. Пачатак 11 стагоддзя. Масквы не было, Варшавы не было, Вільні не было, Рыгі, пра Амерыку ўжо і маўчу нават. А тут, на гэтых валах, сядзелі людзі, якія гулялі ў шахматы. Але і іншыя экспанаты, якія сведчаць пра побыт, не менш цікавыя і унікальныя. Аказваецца, людзі, якія гулялі ў шахматы, рабілі гэта з чыстымі вушамі. Пра гэта сведчыць вось гэтая палачка 10 альбо 11 стагоддзя, зробленая з бронзы. Яна называецца капавушка. Вось гэтым канцом, дзе лыжачка, чысцілі вуха, а плоскім канцом, дзе такая лапатачка, чысцілі пазногці, рабілі манікюр. Вось гэта капавушка 10 стагоддзя, гэта 18, а гэта, для прыкладу, 21. Тут у музеі мы паказваем сцэну, як вялікі князь Усяслаў Чарадзей пэўны час сядзеў у палоне ў кіеўскім порубе, адкуль быў вызвалены проста цудам. Тут, у гарадзішчы, мы знайшлі сляды ягонай прысутнасці проста на тэрыторыі музея. Акадэмія навук праводзіла археалагічныя раскопкі, і вось гэты унікальны экспанат донца з княскім трызубам, з гербам Усяслава Чарадзея мы знайшлі проста пад вакном музея. Мне шчыра верыцца, што менавіта з такога гаршка, з такім донцам вялікі князь Усяслаў Чарадзеў еў тут юшку з рыбы, злоўленай у рацэ Менцы. Старажытны Менск, шаноўнае панства, быў буйны гандлёвы горад, і ўпершыню ў летапіс ён патрапіў у 1067 годзе, але у сувязі з вельмі сумнай падзеяй. Уся справа ў тым, што на тыя часы Менск уваходзіў у полацкае княства, якім кіраваў Усяслаў Чарадзей. І ў 1067 годзе узімку на Усяслава Чарадзея вайной пайшлі кіеўскія князі Яраслававічы. І, як піша летапісец, яны падышлі ўзімку да Менска сюды, горад захапілі, спалілі, усіх мужчын выразалі, а жанчын і дзяцей у палон пабралі. Спаліўшы горад Менск, войска кіеўскіх князёў Яраславічаў пайшло на Нямігу, дзе тады стаяла невялічкая крэпасць. І вось там, на Нямізе, і сустрэў кіеўскае войска полацкі князь Усяслаў Чарадзей. І распачалася вялізная бітва. І гісторыкі кажуць, што гэта была ці не самая вялікая і крывавая бітва паміж Полацкам і Кіевам. І гэтая бітва апісана ў слове пра паход Ігаравы, дзе гаворыцца пра крывавыя берагі Нямігі. І яшчэ гісторыкі кажуць, што гэта была самая вялікая бітва 11 стагоддзя.
Пасля гэтай бітвы Усяслаў Чарадзей адбудаваў наноў горад Менск, але праз 17 гадоў у 1084 годзе да Менска зноў падышло кіеўскае войска пад камандаваннем Уладзіміра Манамаха. І, як піша летапісец, Уладзімір Манама у Менску не пакінуў ні чалядзіна, ні скаціны. І пасля гэтых двух нападаў Усяслаў Чарадзей быў вымушаны горад Менск перанесці з усёй адміністрацыі ў больш бяспечнае месца з берагоў Менкі і Дуная на берагі Свіслачы і Нямігі, дзе горад Менск стаіць і па сённяшні дзень. Там, дзе быў летапісны горад Менск, месца запуставала, ну і толькі праз стагоддзі ля валоў старажытнага горада з'явілася невялічкая вёсачка, якая ў летапісы патрапіла ў 1547 годзе пад назоваю Гарадзішча, як село Менскага павета, Менскага ваяводства, Вялікае княства Літоўскае. Упершыню ў летапіс, які аказаў, село Гарадзішча патрапіла вось у 1547 годзе, а ўжо ў 1582 годзе село Гарадзішча ўжо мела статус мястэчка. Ну і гэтым мястэчкам кіравалі ў розныя часы такія знакамітыя нашыя беларускія рады, як Палубінскія, Статкевічы. А ў 1598 годзе мястэчка Гарадзішча стала уласнасцю шляхцічаў Пішчалаў. Ігнат Пішчала ў 1756 годзе ў Гарадзішчы будуе драўляную уніяцкую царкву, якую свяцілі пад тытулам Міколы Цудатворца. І тая царква тут прастаяла аж да Другой сусветнай вайны, а вось падчас той вайны яна згарэла. Дарэчы, захаваўся фотаздымак той колішняй уніяцкай царквы. А вось гэтая царква на старым месцы тут з'явілася толькі ў 2000 годзе. І асвяцілі новую царкву таксама пад тытулам Мікалая Цудатворца. Ну і каля царквы тут захаваліся старажытныя колішнія могілкі. На пачатку 19 стагоддзя вось гэтая вёска Гарадзішча належала шляхцічу Рудольфу Пішчалу. Ён нарадзіўся тут, у Гарадзішчы, ў 1788 годзе. Ягоны бацька Станіслаў Пішчала быў харунжы
коннай гвардыі Вялікае княства Літоўскага. А маці паходзіла з роду Прысецкіх. І вось Рудольф Пішчала, ён знакаміты тым, што ў 1825 годзе ў Менску збудаваў турму, якую хутка ў народзе пачалі называць Пішчалаўскі замак. Ну і гэты замак захаваўся па сённяшні дзень, там і па сёння турма. Ну, але часы зараз мяняюцца і кажуць, што хутка турмы там не будзе, а замест яе будзе музей горада Менска. Рудольф Пішчала жыў тут у гарадзішчы разам са сваёй жонкай Соф'яй. Тут яны жылі, тут яны памерлі ў гарадзішчы і былі пахаваныя. І вось за саветамі бальшавікі на магілах Пішчалаў зрабілі сметнік. І толькі вось дзякуючы нашаму гісторыку Эдварду Канановічу гэтыя надмагіллі ўсе былі знойдзены, раскапаны і добра упарадкаваны. І вось лепш пра гэта сам раскажа наш гісторык Эдвард Канановіч. Калі ласка. Так як я заўсёды цікавіўся гісторыяй і нават навучаўся ў мясцовай гарадзішчанскай школы, то мясцовыя гістарычныя цікавосткі і таямніцы мяне заўсёды захаплялі. І вось я з дзяцінства пытаўся ў сталых людзей. А хто тут быў мясцовы памешчык, дзе ён быў пахаваны, таму што нават гісторыкі пра гэта не ведалі. І аднойчы мне пашанцавала. Адзін паважаны чалавек прывёў мяне на гэта месца і паказаў, што ён памятае, як у канцы 40-х гадоў тут яшчэ была відна каплічка. І вось, звязаўшыся з Акадэміяй навук, 2 гады таму мы правялі тут археалагічныя афіцыйныя раскопкі. Дык вось цікавы факт, што тут мы знайшлі не толькі пахаванне і капліцу фаміліі Пішчалаў. Глыбей за пахаванні людзей былі знойдзены парэшткі жытла 10-11 стагоддзя, што з'яўляецца яшчэ адным доказам, што ў 11 стагоддзі у вёсцы гарадзішча пачынаўся Менск, які зараз з'яўляецца сталіцай нашай дзяржавы. І самае галоўнае, што сэнс усёй гэтай гісторыі гэта вярнуць памяць гістарычную, народную пра славутую гісторыю нашага края. І вось мой сын прадаўжае маю навуковую працу і зараз піша навуковую працу пра рэчку Менку, пра Менск. Я ганаруся, што нарадзіўся на гэтай гістарычнай земле, дзе пачынаўся горад Менск. Я хачу, каб пра яго усе ведалі. Гісторыя гэтай вёскі, шаноўнае панства, цікавая і багатая, так што прыязджайце сюды на экскурсіі, не пашкадуеце. Поспехаў вам, всё самае найлепшае. Да пабачэння!